Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Андрэй Шыдлоўскі. Глядзіце ў гэтым выпуску. У цэнтры ўвагі сацыяльнае развіццё Палесся. Прэзідэнт Беларусі сёння наведаў Петракаўскі раён. Па сучасных стандартах у Веткаўскім раёне адкрылі новы малочна-таварны комплекс. Жывая памяць. На Гомельшчыне рэалізавалі першыя грамадзянскія ініцыятывы гэтага года. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Вялікая камандзіроўка першага працягваецца. Сёння ў цэнтры ўвагі Петракаўскі раён. На карце краіны гэты рэгіён трывала асацыюецца не толькі са здабычай калійнай руды, але і з маштабнай сацыяльнай перазагрузкай. Планка зададзена высокая. Петракаў павінен быць не горш за Салігорск. А гэта значыць медыцына экспертнага класа і ўмовы для дзяцей, якім пазайздросцяць у сталіцы. Пра тое, як шэфская дапамога Беларуськалія мяняе побыт палішукоў і чаму мясцовы дзіцячы сад стаў месцам прыцягнення, расскажет Татьяна Пимененкова. Уважаемый Александр Григорьевич, мы рады приветствовать вас на гостеприимной Петриковской земле. И в знак уважения примите эти цветы. Маршрут працоўнага дня зададзены. Кропка нумар 1 – Петракаўская ЦРБ. Але перш чым прайсці па калідорах, кіраўнік дзяржавы паглыбляецца ў саму матэматыку мясцовай аховы здароўя. Структура раёна пад мікраскопам. 22 ФАПы, 7 амбулаторый і 2 участковыя бальніцы. Пытанне прэзідэнта прамое і па сутнасці. Наколькі апраўдана такая канфігурацыя сёння? Гэта ўжо пра пошук аптымальнай формулы, дзе даступнасць медыцыны для людзей не павінна ўступаць у канфлікт з эффективным кированием. Надо разобраться, чтобы мы не тратили лишние деньги. Я не за то, чтобы позакрывать там ФАПы, больницы участковые и так далее. Но надо посмотреть, где надо. Я для себя делаю вывод, нету министра здравоохранения, он в этом разбирается. Надо поручить ему, чтобы он еще раз прошелся по стране и посмотрел, где нам что надо, где не надо. Вместе надо посмотреть, где надо, может где-то и добавить надо, ФАПы эти и так далее. Ад тэорыі да практыкі, ад графікаў да жыцця. Міні-экскурсія па акушэрска-гінекалагічным аддзяленні мяняе фокус увагі. Часова Петракаў стаў галоўнай кропкай на карце нараджальнасці адразу для некалькіх раёнаў. Пакуль у Мазырскім радзільным доме абнаўляюць сцены, тут прымаюць тых, хто робіць свой першы ў жыцці ўдых. С 15 апреля Мозырский роддом закрыт на ремонт. Потоки пациенток перенаправлены. Перед нами поставлена задача родоразрешать женщин первого уровня. На сегодняшний день проблем с оснащением нет. Мы имеем все и необходимое оборудование. Мы укомплектованы необходимыми кадрами и готовы принимать. Гэты рытм найважнейшы гук у сценах бальніцы. Для ўрачоў ён гучыць як галоўная устаноўка ад першага. Ніякіх збояў быць не павінна. Бо ў сістэме дзяржаўных прыярытэтаў жанчына і дзіця – гэта святое. І калі для медыкаў задачы строгія і прафесійныя, то для саміх пацыентак у прэзідэнта наказ хутчэй душэўны і дэмаграфічны. Можно в святое помещение зайти? Как вы настроены рожать? Позитивно. Первый раз? Да, первый. Первый раз? Тоже? Но не переживайте. Но не последний. Нет, трое. Да? У меня рука легкая. Сиди. Когда ты думаешь уже? Думаю, где-то еще, может, недельку. Недельку еще? Ну ладно. Как пускай. уже Бог даст. Тебя как зовут? Кристина. Кристина. Тоже через неделю? Не, уже могу даже вот скоро. Скоро? Сегодня Ну могу. дай Бог, чтобы все было нормально. Мазырянка Крысціна Шчарбакова зараз рыхтуецца да галоўнай сустрэчы ў жыцці і прызнаецца, калі адчуваеш такую падтрымку і камфорт, мацярынства бачыцца выключна ў светлых адценнях. Условия замечательные, если честно. Мы с мужем оба были очень приятно удивлены. Муж меня сюда привозил. Ему все понравилось, он сказал, что очень рад, что мне предстоит рожать нашего ребенка здесь, потому что на самом деле все очень красиво, в палатах по 2 человека, а уже потом с малышом, как мне объяснили, в палате буду одна находиться, свой собственный душ, свой туалет, как бы условия замечательные. Медперсонал очень хорошо относится, все нравится очень.
Змяніўшы медыцынскія халаты на атмасферу дзяцінства, прэзідэнцкі картэж робіць прыпынак ля ясляў сада нумар 2. Гэты аб'ект – гонар Петрыкава і вынік сацыяльнага партнёрства з Беларусь-Каліем. Адкрыты ў 2021 годзе сад стаў сапраўдным лічбавым і гульнявым полігонам для 160 маленькіх жыхароў горада. Материально-техническая база нашего учреждения позволяет нам сделать все необходимое для того, чтобы мы вырастили достойных граждан своей страны. Ад сур'ёзных дакладаў да шчырых усмешак дзеці, зусім не збянтэжыўшыся высокіх гасцей, падрыхтавалі свой дзяржаўны прыём. Невялікі творчы нумар стаў кульмінацыяй сустрэчы. Шчырасць і дзіцячае старанне – гэта тое, дзеля чаго і будуюцца такія сучасныя цэнтры. Что тебе нравится в детском садике? Мне нравится играть с друзьями. Нравится рисовать. А танцевать нравится? Я люблю играть с подругами, плавать в бассейне. Кем мечтаешь стать? Хирургом. Хирургом. Почему хирургом именно? Потому что всегда с бабушкой смотрела фильмы про хирурга. Калі слухаеш гэтыя сур'ёзныя прызнанні маленькіх палешукоў, разумееш, дзіцячыя мары – лепшы індыкатар будучыні. Сёння яны лечаць ляляку Петрыкаве, а заўтра ўстануць за рэальныя аперацыйныя сталы гэтай жа бальніцы. Менавіта дзеля гэтых шчырых амбіцый, дзеля таго, каб кожны ўрач, касманаўт або настаўнік вырас у камфорце і будуецца сучасная сацыяльная вертыкаль. Сёння падтрымка сацыяльнай сферы – гэта не разовыя акцыі, а адпрацаваная стратэгія. Механізм ёсць. Мясцовая ўлада разам з прадпрыемствам адпрацоўваюць план развіцця. У прыярытэце тое, што патрэбна людзям. Адукацыя, жыллё, медыцына. Прэзідэнту таксама расказалі, што патэнцыйна праблемныя гаспадаркі Петрыкаўшчыны стануць часткай вялікай сям'і Беларусь-Калія. Такое аб'яднанне рэсурсаў – правераны спосаб рэанімаваць сельгасугоддзі і даць людзям упэўненасць у заўтрашнім дні. Беларускі лідар падкрэслівае, гэтая звязка павінна працаваць на вынік. Пры гэтым Беларусь-Калій выступае як лакаматыў і інвестар, але не як кадравае агенцтва. Хто будзе стаяць ля руля ў палях і на фермах, вырашаць мясцовым уладам. Тацяна Пеменёнкава, Валерый Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Сучасная і тэхналагічная. У аграгарадку Данілавічы Веткаўскага района адкрылі малочна-таварную ферму на 1000 галоў дойнага статка. Інвестыцыйны праект рэалізаваны ў філіяле аграфірмы імя Лебедзева. Адкрыццё аб'екта дасць магчымасць павялічыць валавую вытворчасць малака, павысіць якасць як вынік, узняць эканамічныя паказчыкі. Падрабязнасці далей у сюжэце. Новая ферма у аграгарадку Данілавічы Веткаўскага района пабудавана па прагрэсіўных тэхналогіях. Беспрывязна-боксавае ўтрыманне і аўтаматызаванае даенне. Такі падыход сёння з'яўляецца найбольш перспектыўным з пункту гледжання прадукцыйнасці, гігіены і захаванасці пагалоўя. На тэрыторыі комплексу прадугледжаны асобныя памяшканні для дойных і сухастойных кароў, радзільнае аддзяленне, блокі для ўтрымання цялятаў рознага ўзросту. Выход на полную мощность данного объекта запланирован на 2028 год. Проектная мощность, значит, это 1000 дойного стада, плюс 1910 голов, это полный шлейф животных, которые будут находиться на этом объекте. Планируется предприятием выйти на удой на животное 7800. То бишь в сутки, если 1000 дойного стада, с таким удоем это порядка 22-25 тонн молока ежедневно будет реализовываться с данной фермы. Адкрыццё аб'екта прымеркавалі да 40-годдзя аварыі на Чарнобыльскай АЭС. І гэта не выпадкова. Землі Веткаўскага района ў свой час пацярпелі ад радыацыйнага ўздзеяння, а сёння тут развіваецца сучасная вытворчасць. Новы аб'ект створыць каля 50 працоўных месцаў. Для спецыялістаў ужо будуюць жыллё. Данный объект реализации своей продукции позволит увеличить заработную плату наших людей, который позволит, конечно же, достойный уровень жизни поддерживать. Мы рады не только населению Данилович, но и других работников, желающих
работать на нашем объекте, который позволит, я еще раз хочу подчеркнуть, наверное, реализовать все эти поставленные задачи перед нашим предприятием, ну и также перед Ветковским районом. У аграфірме плануецца будаўніцтва зернесушыльнага комплексу з лініяй перапрацоўкі зерня і рапсу. Праект рэалізуюць уже сёлета. Владислава Голобокіна, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Инвестор с Узбекистана Муминджон Юлдашев планует открыть бизнес на Гомельщине. За 3 дні визиту бизнесмена у наш регион досягнуты шэраг домовленностей. Сегодня на гомельском предприемстве «Мелковиты» отбылись перамовы с уделом кіраўнікоў перапрацоўчых предприемств в области. Баки спадзяюцца на доўгатэрміновае супрацоўніцтва и реализацию совместных проектов. Сегодня покажем производство, в частности, «Мелковита». Присутствуют на сегодняшнем мероприятии и другие представители предприятий холдинга. Это Калинковичский мясокомбинат, это Жлобинский мясокомбинат, Рогачевский молочно-консервный комбинат. Ознакомим с производством, продегустируем продукцию и надеемся, что наше сотрудничество будет взаимовыгодным. У нас переговоры были очень продуктивными. Мы сейчас на этапе завершения. Мы сейчас со своей стороны Узбекистана в течение 5-6 дней отправляем группу по приемку и окончательное изучение. И мы в скорейшем времени начнем инвестировать и начинаем работать. Основная цікавасць інвестараў у аграсферы. У планах вытворчасць поўнага цыклу. Партнёры высока ацанілі ўмовы для вядзення бізнесу ў Беларусі. Атмасфера адкрытасці і празрыстасці стала вырашальным фактарам. На Гомельшчыне далі старт першым грамадзянскім ініцыятывам гэтага года. У аграгарадку Стралічава Хонінскага района адкрыўся мемарыял рэха Чарнобыля, а ў Ельскім раёне абноўлены памятны знак у вёсцы Асавы. Абодва праекты рэалізаваны дзякуючы перамозе ў адкрытым конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў Гомельскай абласной асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Мемарыял рэха Чарнобыля у аграгарадку Стралічава Хонінскага района з'явіўся дзякуючы ініцыятыве мясцовых жыхароў. Ён сімвал выселеных вёсак, які аб'ядноўвае тых, хто паволі лёсу пакінуў родны край. Архітэктурная кампазіцыя стане месцам правядзення патрыятычных мерапрыемстваў і напамінам пра подзвіг землякоў-ліквідатараў. Мясцовыя жыхары плануюць і далей прыводзіць у парадак прылеглую тэрыторыю. Мы очень все рады, что у нас появилось такое памятное место, куда мы можем со своими детьми подойти, посмотреть, чтобы наши дети знали то, что были какие-то деревни, их уже нет, у которых жили наши бабушки, прабабушки, мамы. Поговорить и рассказать. Так надо, чтобы этот памятник, да, он состоял. Конечно, замечательно, что появился. Это память. Это наша боль, наша память, наша продолжение жизни. Яшчэ адзін прыклад любові і клопату аб сваёй малой радзіме абноўлены памятны знак у вёсцы Асавы Ельскага района. Яго таксама добраўпарадкавалі дзякуючы перамозе ў конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў. Пасля чарнобыльскай аварыі жыццё вёскі абарвалася, але памяць аб ёй па-ранейшаму жывая. Этот памятный знак – это дань уважения всем жителям деревни. Память все-таки она у нас всегда хранится в сердце, в душе. Но тем не менее, проезжая вот мимо по этой трассе, люди будут помнить о том, что была такая деревня Асавы, деревня выселена, пострадавшая от Чернобыльской катастрофы. И, конечно же, самое главное, чтобы мы передали это нашим детям. В этом заключается наша память. У добраўпарадкаванні памятнага знака прынялі ўдзел не толькі ўраджэнцы вёскі Асавы, але і ўсе неабыякавыя жыхары Дабрынскага сельсавета. На реализацию проекта з областного и республиканского бюджетов выдаткавалі 6 тысяч рублёў. Яшчэ 600 собрали сами вяскоўцы. Общими усилиями, кто-то, то есть по своей специфике, каждый выполнял какую-то работу. Кто-то занимался замешиванием цемента, кто-то разносил песок, кто-то вырубкой дикорастущего кустарника. Помогли нам сделать мостик и небольшую зону для отдыха. Жыццё на пацярпелых тэрыторыях імкліва аднаўляецца і дзякуючы комплексу дзяржаўных праграм. Сваёй працай і клопатам пра малую радзіму людзі ствараюць будучыню для сябе і сваіх дзяцей. Вераніка Варашыліна, Александр Чарнышевіч, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Хойніцкага і Ельскага раёнаў. Программа «Добрый вечер, Гомель» телерадиокомпании «Гомель» стала пераможцем международного конкурсу «Пером и сердцем» и атрымала специальный приз Ассоциации сродкаў массовой информации Паўночна-заходней федеральной округи России.
Церемонія ўзнагароджання адбылася ў Зеленаградску, Калінінградскай вобласці. Сёлета на суд журы і гледачоў было прадстаўлена больш за 400 работ з 60 рэгіёнаў Расіі, таксама з Беларусі, Арменіі, Азербайджана, Казахстана і іншых краін. Праект тэлерадыёкампаніі «Гомель» адзіны з Беларусі трапіў у лік лаўрэатаў міжнароднага конкурсу. Вячэрняе забаўляльнае тэлешоу «Добрый вечер, Гомель» выходзіць на тэлеканале «Беларусь-4 Гомель» кожную пятніцу ў 20:30. Народныя героі, цікавыя госці, кампетэнтныя эксперты, самыя розныя тэмы і сітуацыі. Вядучыя разам з гасцямі расказваюць вясёлыя гісторыі і дзеляцца выключна аптымізмам. Ноч, калі ажываюць персанажы кніг, а наведвальнікам дазваляюць шумець. Бібліятэкі Гомеля ў год беларускай жанчыны ладзілі маштабную культурна-асветніцкую акцыю. Для гасцей падрыхтавалі квесты, выставы, спектаклі і майстар-класы. Да ўдзелу далучыліся і нашы карэспандэнты. Бібліятэка імя Герцена прапанавала гасцям квесты інтэлектуальныя рухомыя гульні. Яркай падзеяй вечара стала адкрыццё выставы Вольгі Капачовай. Мастачка не толькі прадставіла работы, але і правяла майстар-класс. Данная выставка посвящена архитектуре Гомеля. Она включает в себя 16 живописных работ, 10 из которых большеформатного значения, и 6 – это графика акварель. Здесь представлена архитектура Гомеля с ее уютными улицами, также пейзажами. Есть работы, выполненные на пленэре, и часть из которых была экспонирована на престижных выставках. Гости знаёміліся з выставамі гульнямі «Кола святых» і «Беларуская хатка». Спрабавалі сілы ў кулінарнай спадчыне, разгадвалі крыжаванкі, вучыліся завязваць намітку і рабіць абярэгі. А для аматараў інтэлектуальных выпрабаванняў квіз пра дасягненні жанчын розных эпох. Завяршыўся вечар спектаклем «Паэма пра жанчыну» паводле твораў Роберта Рождественскага і канцэртнай праграммай. Все настолько здорово, что я даже иногда жалею, что это проходит всего лишь раз в году, потому что действительно труда вложено очень много, но это очень интересно, актуально. У абласной бібліятэцы імя Леніна гасцям прапанавалі скласці карту жаданняў. Мары простыя і шчырыя. Падарожжа, новая прафесія і сям'я. Атмасфера цёплая, амаль домашняя. Атрымаўся не проста майстар-класс, а психологичная перезагрузка. Я думаю, что карта желаний, в принципе, подталкивает не только женщин, но и мужчин, детей, подростков к тому, чтобы все наши желания, все наши мечты мы визуализировали, и тем самым мы быстрее к ним приходим. И карта желаний мы впервые, наверное, в таком формате используем на Библионочи, и, как вы видите, она уже пользуется спросом. У літаратурнай гасцёўні адбылася сустрэча з пісьменнікам Олегам Ананьевым. Гучалі аўтарскія песні і вершы. У выставачных залах знаёмства з работамі гомельскай мастачкі Святланы Батраковай. У актавай зале тэатральная прэм'ера паводле твораў Чэхава. А яшчэ ў праграме кніжны кірмаш, настольныя гульні, майстар-клас па аргентинскім танга і святочныя фотозоны. Один из любимых праздников наших читателей – это Библионочь. Мы ее проводим уже не первый год, но именно в апреле мы присоединились уже второй раз. Не все, может быть, еще привыкли, но сегодня нас порадовала наша Библионочь, потому что людей много, и тема такая очень красивая. В год белорусской женщины мы нашу Библионочь посвятили ее величеству женщине. Поэтому наши читатели окунуться в атмосферу удивительных историй о женщине. Бібліяночь 2026 у год беларускай жанчыны падарыла гамяльчанам новыя веды, карысны вопыт і сапраўдны вясновы настрой. Ірына Гладченко, Крысціна Іванушкіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У сэрцы баліць Чарнобыль. Памяць пра падзеі 40-гадовай даўніны вачыма беларускіх мастакоў. Рэспубліканская выстава адкрылася ў карціннай галерэі імя Гаўрыла Вашчанкі. 64 работы, больш за 40 аўтараў з Гомеля, Жлобіна, Віцебска і Мінска. Падрыхтоўка экспазіцыі доўжылася паўгода. На палотнах вобразы людзей і іх пачуцці. Гомельскі мастак Сергей Сіняўскі прысвяціў твор тым, хто рызыкнуў сабой. Тром добраахвотнікам, якія спусціліся ў самае сэрца станцыі, каб папярэдзіць новы маштабны выбух. Тема эта вообще очень важная, тема тяжелая. До сих пор мы живем с последствиями этой трагедии. А именно картины эти просто хотелось показать людей, которые спасали. Экспозіцыя пабудавана на дзвюх лініях. Першая – боль забруджанай зямлі і людзі, якія супрацьстаялі небяспецы.
Другая тема – любовь до життя и прихожость белорусской природы. Выставка называется «В сердце болит Чернобыль». Да, он болит, да, мы это помним. Для того, чтобы такое не повторилось, для того, чтобы люди, наверное, чуть больше понимали ценность того, что нас окружает, ценность жизни. Художник, как никто, значит, через свои чувства, через свои эмоции поднимает ту страницу, тяжелую страницу, трудную страницу из жизни белорусского народа. Пока мы помним историю, значит, мы живем. Выстава будет працаваць у галерэі Вашынкі до конца красавіка. Жлобінскі металлург перамог смоленскі Славутич у фінале экстралігі і стаў 5-разовым чэмпіёнам Беларусі па хакеі. У галоўнай серыі сезона каманда прайграла 2 першыя матчы, пасля чаго атрымала 3 перамогі запар. 6-я гульня фіналу адбылася ў Жлобіне. Стартавая трэць закончылася ўнічью 1-1. На старце другога перыяду гаспадары атрымалі адставанне 2 галы. Аднак па ходзе 20-мінуткі аднавілі парытэт 3-3. Незадоўга да адыходу на перапынак Славутич зноў вырваўся наперад, але ў пачатку трэцяга адрэзка ваўкі закінулі двойчы запар і ўпершыню ў матчы павялі ў ліку. Лічбы 5-4 захаваліся на табло да фінальнай сірэны. Галявы і асістэнцкі дублі аформіў Сергей Кузняцоў. Аўтарам вырашальнай шайбы стаў Ягор Борыкаў. Жлобінскі клуб выйграў кубак прэзідэнта 4-й раз за апошнія 5 гадоў. Узнагароду чэмпіёнам уручыў старшыня аблвыканкама Іван Крупко. Ён падзякуваў хакеістам за прыгожую гульню, незабыўныя эмоцыі і пажадаў камандзе новых вышынь. Узмацненне ветру парывамі 15-20 месцамі да 24 метраў за секунду чакаецца ў нядзелю 26 красавіка на большай частцы тэрыторыі Беларусі. Сярод фактараў небяспекі – пашкоджанне і абрыў ліній сувязі і электраперадач, парушэнне электразабеспячэння. Выратавальнікі раяць трымацца далей ад высокіх дрэў і небяспечных збудаванняў. Па Гомельскай вобласці абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Будзе воблачна з праясненнямі. Часам ападкі і дождж, днём з мокрым снегам. У асобных рэгіёнаў магчымы навальніцы. Тэмпература паветра мінімальна ноччу плюс 3-8. Максімальная днём плюс 5-10. У ноч на панядзелак месцамі магчыма начныя замаразкі. Гэты і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Андрэй Шыдлоўскі. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.